Справа нумар 5. Гарадзенскае метро ці містыка літары М. Шпацыруючы па гародні, у былыя гады кожны з нас бачыў у пэўных кропках уваходы ў падзем'е. На роўным месцы пабудова з дзвярыма, уяўна вядучая пад зямлю. Над уваходам вісела таблічка, на якой значылася адна літара – М. Мы – гістарычна-дэтэктыўнае агенцтва «Юрыдыка» і сёння будзем даследаваць справу пра гарадзенскае метро. Тым часам вы, шаноўнае панства, падпісвайцеся на наш канал, стаўце пальцы ва ўсе бакі, пішыце каментары. Пачынаем. Падазраваныя. Заглыбленыя ў зямлю архітэктурныя канструкцыі. Месца дзеяння. Гародня, яе вуліцы, скверы, паркі. Улікаў няшмат, але шмат успамінаў і ўскосных сведчанняў ад жыхароў горада, яго гасцей, і гэта зацягнула мяне ў роздумы. Так, ізноў таямніцы на мяжы з містыкай. Думкі варушыліся ў галаве і круціліся, як лініі лабірынту ў дзіцячым часопісе. Я лавіў іх за хвасты і прасоўваў праз калідоры свядомасці, нібы намаляваныя ў маёй галаве, па належных месцах. Карціна намалёўвалася канспіралагічная. Цікавыя нам пабудовы былі заўважаны ў вызначаных кропках. І ў адрозненне ад падазраваных з першай справы нашага агенцтва, справа пра сутарэнні, яны нібы ніколі не перасоўваліся. Паспрабуем вызначыць па схеме. Найвядомейшая кропка тут. Сквер насупраць касцёла Францішка Ксаверыя, Фарнага. Наступная з вядомых тут, парк Жылібера. Паміж імі блізка 990 метраў. Зафіксуем. Аднак гэтага мала. Магчыма, гэтай пабудовы маскіруюцца. Магчыма, і нават верагодна, дзе можна згубіцца ў горадзе. У натоўпе праверым рынкі і маем вынік. Скідзельскі і Грандзенскі. Вуаля! Ад сквера ў цэнтры да скідзельскага рынку блізка 935 метраў. Ад скідзельскага да парку блізка 1,5 кіламетра. Ад скідзельскага да Грандзенскага 2,5 кіламетры. Ад Грандзенскага рынку да сквера на плошчы 1 кіламетр 700 метраў. І да парка Жылібера 1 кіламетр 200 метраў. Фіксуем. А ці толькі рынкі прыхоўваюць уваходы з таблічкай М? Канешне. Аўтавакзал. Фіксуем адлегласці. Ад плошчы 921 метр. Ад скідзельскага рынку 725 метраў. Ад парку кіламетр. Ад Грандзенскага рынку 2 кіламетры. Нібыта пачала вымалёўвацца схема, але ж мы сабралі пэўныя факты і чагось не хапае. Не хапае пабудовы, якую не так даўно схавалі пад будынкам рэстарацыі. На першай трудавой. Афіцыйны адрес. Блізка ад піцэрыі Форна ў раёне Вялікай Траецкай вуліцы. Цікавы для нас аб'ект быў узведзены, калі карэктна так сказаць, пра заглыбленую пабудову ў 1986 годзе. І яшчэ адзін аб'ект. Пад рэканструяваным старым мостам. Там, дзе спачатку быў скейтадром, і аматары круцілі прыгожыя фаер-шоу, а цяпер там звычайная паркоўка. І вось гэтыя два аб'екты з таблічкамі М, яны ўяўна прывязаныя да нашай справы, але пакуль не ўпісваюцца ў той вобраз, што склаўся ў галаве дэтэктыва. Паспрабуем агучыць версіі і зрабіць высновы. Версій маем дзве. Першая, як заўсёды, рэалістычная і шэрагова нудная. Другая – таямнічая, прывабная.
Версія першая. Ніякай канспіралогіі. Пабудовы са сходамі пад зямлю – гэта проста грамадскія прыбіральні ў самых зручных для людзей месцах. Адныя, што функцыянуюць, а іншыя ці састарэлі, ці закрыліся праз аварыйны стан, ці праз перасоўванне кропак канцэнтрацыі гараджан і гасцей нашага горада. Відавочна ж, але не цікава. І тут мы падыходзім павольна да другой версіі. Пэўна, большасць гарадзенцаў памятае снежань 2018 года. На плошчы сёння званай Савецкай зруйнавалі аб'ект, які меў мянушку гарадзенскае метро. Ці гэта супадзенне? Не думаю. Версія другая палягае ў тым, што ад сярэдзіны 20-го стагоддзя ў Гародні планавалі пабудаваць метро. Так, менавіта метро. Хуткі зручны падземны транспарт. Глядзім на схему. Тут, відавочна, вымалёўваецца кальцавая лінія. Не прымітыўны падыход, як у многіх іншых гарадах, а пабудова стратэгічная. Прычым падышлі гарадзенскія інжынеры-ідэалісты па-еўрапейскі. Усё для людзей. Найперш, пры разбудове Гародні пашырэнне метрапалітэну раўна магчыма ва ўсіх накірунках. Па-другое, сістэма гарадзенскага метрапалітэна магла быць заснована не на радыяльнай схеме, калі лініі метро ідуць ад цэнтра па акраінах, а найперш на канцэнтрычных кругавых маршрутах, што ёсць першасная эканомія для канцавых станцый. Ну і галоўнае, праблема любой падземкі – прыбіральні. Гарадзенцы пачалі менавіта з іх. І тут лагічна ўпісваецца закрытая прыбіральня на першай трудавой і адкрытая пад старым мостам. Першая не ўпісалася ў схему разбудовы горада, а апошняя рыхтуецца для пераўтварэння ў станцыю для занёманскага накірунку. Як бы там ні было на самай справе, мы схіляемся да спадзеваў на неверагоднае. Маючы цалкам скептычна-рэалістычнае тлумачэнне, мы дапускаем, што існаваў хаця б у калектыўным несвядомым гарадзенцаў план гарадзенскага метрапалітэну. Што мужычкі ў парку Жылібера не проста забівалі казла ці гралі ў шахматы, а што гэта машыністы і пуцейцы, якія чакаюць гадамі чакаюць сваёй змены на прамежкавай станцыі гарадзенскага метро. А што думаеце вы? Стаўце лайк, калі спадабалася наша тэорыя. Пішыце ў каментарах тэорыі вашы. Абмяркуем. Справа закрыта. Але мы пільна сочым за сітуацыяй. Расследаванняў яшчэ багата.